Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. У нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Марыя Брэхун і Павел Летаў. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме далучымся да ўрачыстай сустрэчы і цырымоніі ушаноўвання таленавітай і адоранай моладзі ў музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Паслухаем ваенныя і патрыятычныя песні на заключным канцэрце другога сезона агульнарэспубліканскай акцыі «Разам з мастацтвам». Завітаем на гала-канцэрт закрыцця 27-го сезона маладзёжнага тэатра эстрады. Пазнаёмімся з разнастайнасцю музычнай і танцавальнай культуры Рэспублікі Комі ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Даведаемся пра праекты, што рэалізуе Саюз пісьменнікаў Беларусі ў юбілейны для грамадскага аб'яднання год. Убачым, як краіна рыхтуецца да ўрачыстасцей у гонар Дня незалежнасці. І разгледзім работы айчынных мастакоў, прысвечаныя 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў на выставе ў сталічным палацы мастацтва. І пачнем праграму з віншаванняў. У апошнюю нядзелю чэрвеня ў Беларусі адзначаецца Дзень моладзі і студэнцтва. З нагоды свята ва ўсіх абласных і раённых цэнтрах сёння ладзяцца культурна-забаўляльныя і спартыўныя праграмы з удзелам маладых людзей. Цікавы факт. Колькасць моладзі ў нашай краіне складае каля 18% ад агульнай колькасці насельніцтва нашай краіны. Мужчынскі пол пераважае. На 1000 юнакоў прыпадае 967 дзяўчат. Моладзь – вялікі патэнцыял нашай краіны. Яе працоўны, інтэлектуальны і творчы рэсурс. За школьнікамі, студэнтамі і маладымі спецыялістамі будучыня дзяржавы. У Беларусі робяць усё магчымае, каб маладыя людзі маглі раскрыць і рэалізаваць свае таленты. Праводзяцца конкурсы маладзёжных ініцыятыў, бізнес-праектаў і інавацыйных распрацовак. Падтрымку адоранай моладзі актыўна аказвае і прэзідэнт Рэспублікі Беларусь. Так, на гэтым культурным тыдні ў Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны прайшла цырымонія ушаноўвання пераможцаў міжнародных прадметных алімпіяд, творчых конкурсаў і фестываляў, лаўрэатаў спецыяльных фондаў прэзідэнта Беларусі па сацыяльнай падтрымцы адораных навучэнцаў і студэнтаў. У зале перамогі сабраліся гонар і будучыня краіны, маладыя людзі, якія ўжо сваімі адкрыццямі і дасягненнямі праслаўляюць Беларусь. У спісе ўзнагароджаных 2 творчыя калектывы і больш за 50 імёнаў. За 28 лет вот этого института, которое было создан по инициативе главы государства, у нас поощрение получили более 44 тысяч наших ребят. Плюс к этому 4000 педагогов, которые действительно вложили душу, свой талант для того, чтобы ребята достигли тех высот и побеждали, и прославляли нашу страну на различного рода международных площадках. Мы создали банк данных, 2 банка данных. Это банк данных талантливой молодежи и банк данных одаренной молодежи. Он насчитывает где-то 4500 и 265 творческих коллективов. Традыцыйна лаўрэатамі прэмій становяцца прадстаўнікі моладзі, якія дасягнулі высокіх паказчыкаў у вучобе і творчасці. Прадэманстравалі высокае выканальніцкае майстэрства на абласных, рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах і фестывалях. Толькі ў мінулым годзе нашы навучэнцы на алімпіядах заваявалі больш за 40 медалёў, а ў творчых конкурсах каля 10 прадстаўнікоў атрымалі ганаровыя дыпломы. Каждый ребенок, он находится в поле зрения нашей страны, государства, для того, чтобы была возможность развить их таланты, их будущую профессию, погрузить в нее еще в большей степени. И, конечно же, мы понимаем, насколько огромен труд талантливой молодежи и преподавателей. Ведь, знаете, очень важно открыть эти таланты, а их развить, их воплотить в реальную жизнь – это прерогатива преподавателей. Лепшым з лепшых уручылі нагрудныя знакі лаўрэат спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па сацыяльнай падтрымцы здольных навучэнцаў і студэнтаў і лаўрэат спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Я очень рад, что я уже много лет являюсь одним из основных членов фонда, который делает большое и великое дело для искусства и культуры Беларуси. Хорошо, что наш президент взял на себя инициативу, как всегда, и создал такой фонд. Потому что мы обладаем ярчайшими талантами, что доказывают последние международные конкурсы, которые
Кстати, моя студентка первого курса только что в Италии взяла 3-ю премию на одном из престижных 3-турных конкурсов. Настаўнікі і выкладчыкі, якія дасягнулі высокіх вынікаў у рабоце з таленавітай моладдзю, атрымалі ганаровыя граматы Міністэрства адукацыі і Міністэрства культуры. Сярод якіх і загадчык кафедры спецыяльнага фартэпіяна Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі Уладзімір Дулаў. Ну, это не то что гордость, вы знаете, это и смысл жизни, в конце концов. И ученики, которые достигают действительно высоких результатов, но это лишь итоги, лишь результаты, это какая-то внешняя сторона. А главное, то, что происходит, это происходит десятилетиями в Академии музыки. Это вот возрастание молодых талантов, слава богу, оно продолжается, я уверен, будет продолжаться всегда. Званне лаўрэата спецфонду прэзідэнта адкрывае перад моладдзю шэраг новых магчымасцяў. Яны атрымліваюць усебаковую падтрымку ў развіцці сваіх талентаў. Размова не толькі пра матэрыяльнае заахвочванне. Сярод бонусаў таксама прывілеі пры паступленні ў ВНУ. В этом году молодежь талантливая, как и прежде. И Беларусь богата талантами, и это нас очень радует, потому что они вливаются в активную творческую жизнь, педагогическую жизнь. Это надежда наша, перспектива. Поэтому я с огромным удовольствием здесь нахожусь для того, чтобы приветствовать самых интересных, самых талантливых, одаренных детей, пока еще мы их так называем. Но это будущее нашей творческой жизни, и в том числе и науки, и образования, и медицины, и других отраслей. Золата геаграфічнай алімпіяды ў Францыі, медаль форуму навукі і энергетыкі ў Турцыі. Толькі частка дасягненняў на геаграфічнай карце нашых талентаў. Сярод узнагароджаных і ўладальніца гран-пры 28-га міжнароднага конкурсу маладых музыкантаў імя Дмітрия Кабалеўскага Любоў Глазова. В первую очередь, конечно, это очень почетное звание. И уже впредь, когда указываешь в своих каких-то достижениях творческих, конечно, говоришь в первую очередь, что ты обладатель гран-премии специального фонда. Это как бы сразу задает определенный статус и определенный уровень, я бы так сказала. А вось за сярэбраны медаль 16-х маладзёжных дельфійскіх гульняў дзяржаў удзельніц СНД гранд-прэмію з прысваеннем звання лаўрэата і ўручэннем пасведчання спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі атрымаў ансамбль кафедры харэаграфіі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Это одно из главных событий для молодежи и, конечно же, для педагогического состава и руководства университета. Очень приятно, что именно наши студенты отмечены фондом президента. И то, что наши педагоги готовят таких студентов, которые занимают самые престижные места на международных форумах. Знайсці адоранага вучня, раскрыць яго творчы патэнцыял і своечасова падтрымаць задача дзяржаўнай важнасці, бо менавіта таленавітая моладзь стратэгічны ресурс для паступовага развіцця краіны. Это уникальная встреча, во время которой мы знакомимся с нашими самыми выдающимися ребятами как в сфере культуры, так и в сфере образования. Я хочу отметить, что, в принципе, мы можем говорить в целом о нашей талантливой, одаренной молодежи, о тех ребятах, которые действительно показали нашу страну на самом высоком уровне, действительно заслужили эти звания лауреатов специальных фондов президента по поддержке как талантливых, так и одаренных. Спачатку любога шляху, асабліва творчага, даводзіцца нялёгка. Менавіта на гэтым этапе настолькі важныя ўвага і клопат, якія дапамагаюць паверыць у свае сілы і ісці наперад, нягледзячы ні на што. Перамогу ў міжнародным конкурсе выканаўцаў на струнна-смычковых інструментах «Таленты для Еўропы» імя Богдана Вархава ў Славакіі была марай Ільі Багевіча. Менавіта дыплом першай ступені даў нагоду навучэнцу рэспубліканскай гімназіі каледжа пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі папоўніць банк таленавітай моладзі. Должно быть какое-то рвение показать себя на публике. Ты должен хотеть показать свое нутро, ты должен его вынести на все 120%, чтобы люди приняли его на 100%. И тогда это получается эмоциональная наполненность у публики. И вот тогда это приятно. И вот за этим гнаться и надо. Юныя таленты, яскравыя прадстаўнікі новага пакалення беларускай культуры выступілі падчас цырымоніі з музычнымі нумарамі. Пад акампанемент Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Михаіла Фінберга праспяваў сваю пераможную чырвоную ружу і лаўрэат першай прэміі 32-го міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Витебск-2023» Самир Ёлчыев. Для меня большая честь принять участие на таком масштабном мероприятии и заслужить такое высокое звание и оценку моих достижений.
И это наталкивает на дальнейшее стремление побеждать, прославлять нашу страну и добиваться более высоких достижений. Не толькі крок наперад, але і развіццё грамадзянскай пазіцыі творчай і навуковай эліты краіны, заснаванай на павазе да нашай гістарычнай спадчыны. Гранд-прэміі сімвалічна ўручаюцца лаўрэатам напярэдадні Дня незалежнасці у мемарыяльнай зале Перамогі, якая з'яўляецца месцам сілы нашага адзінства. Тут з асаблівай дбайнасцю захоўваюцца імёны герояў, якія вызвалілі Беларусь. Сегодня в этом храме памяти, я думаю, что их еще больше должно вдохновить на все те победы, которые ждут впереди. Но и, конечно, те ребята, которые увидят, которые сегодня присутствуют и которые тоже мечтают стать лауреатами, которые мечтают прославить страну, у них есть сегодня возможность посмотреть на этих ребят, окунуться в эту атмосферу, и задать себе вопрос, что я должен еще сделать для того, чтобы прославить свою страну, свою родину, нашу страну любимую Беларусь. Творчасць – гэта асаблівы свет, і кожны, хто жыве ў ім, валодае не толькі талентам, але і неверагоднай працавітасцю, вялізнай працаздольнасцю, упартасцю, якія падахвочваюць імкнуцца да новых дасягненняў. А такія высокія ўзнагароды становяцца добрым стымулам для далейшага развіцця. З чаго пачаць артыстычны шлях і куды ісці са сваёй творчай ідэяй? Пра гэта і не толькі расказвалі падчас творчых сустрэч дзеячы культуры і мастацтва таленавітай моладзі і ў межах агульнарэспубліканскай акцыі «Разам з мастацтвам». Другі сезон дыялогавых пляцовак праходзіў пад знакам 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Цягам 3 месяцаў артысты маладзёжнага тэатра эстрады пры падтрымцы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь наведвалі розныя куткі Беларусі, дзе сустракаліся са школьнікамі і дзяліліся сваім прафесійным вопытам і давалі парады. Фінішыравала акцыя на гэтым тыдні ў мінскім гарадскім палацы культуры вялікім гала-канцэртам. Сталіца стала 38-й пляцоўкай, дзе артысты не толькі выканалі патрыятычныя кампазіцыі, але і падзяліліся патаемнымі гісторыямі пра герояў сваёй сям'і і расказалі пра подзвігі сваіх блізкіх. Геаграфія гарадоў, што наведалі удзельнікі акцыі, вельмі абшырная. Ад Бабруйска, Бялынічаў і Глузка да Пінска, Століна і Пружан. Главная цель – это общение с молодой аудиторией и информирование наших подрастающего поколения о том, какой вклад деятели искусства, артисты, работники культуры, в какой огромный вклад тоже внесли в дело Великой Победы. Сегодня на акции для городской, столичной молодежи мы пригласили тоже ведущих артистов для того, чтобы еще раз акция «Разом с мастацтвом» уже сегодня на территории столицы Республики Беларусь, на территории города Минска заявила о себе и громко прозвучала. Завяршыў на гэтым культурным тыдні маладзёжны тэатр эстрады і 27-й тэатральны сезон. Артысты прадставілі сваім прыхільнікам яркае шоу з удзелам вядучых салістаў калектыва. Акунулася ў свет мастацтва і атрымала зарад бадзёрасці на лета падчас заключнага мерапрыемства і я. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Любімыя хіты і новыя яскравыя прэм'еры. Чым здзіўлялі гасцей артысты беларускай эстрады на заключным гала-канцэрце, даведаемся ўжо зараз. Рэжысёрам канцэрта выступіла Валерыя Брылеўская. Яна працуе ў тэатры не так даўно. Трапіла сюды адразу пасля заканчэння Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Але Валерыі ўжо давяраюць стварэнне такога важнага мерапрыемства, як заключны гала-канцэрт. Я искала мероприятие, на котором я смогу сделать дипломную работу, и попала в команду Владиславы Игоревны Артюковской, художественного руководителя театра эстрады, а также позволил принять участие, стать частью команды режиссерско-постановочной группы Игорь Кривулько, режиссер-постановщик театра эстрады. И после этого мероприятия мне предложили остаться в команде и работать в театре. Я училась тогда на последнем курсе Белорусского государственного университета культуры и искусств. И после я взяла распределение здесь, в театре. Распачаўся канцэрт харэаграфічным нумарам. Танцоры выступалі ў чорна-белых касцюмах і цікава ўзаемадзейнічалі з геаметрычнымі выявамі на экране. Прэм'еру песні прадставіла група «Бай-Сіці» у дуэце з відэаблогерам Машай Сас. Идея, кстати, наша была общая. Мы познакомились год назад, просто сдружились. На самом деле у нас были очень такие замечательные искренние отношения. И потом что-то мы сидели, общались.
начал играть песни, мы такие что-то начали подпевать, а потом, а почему бы нам не спеть вместе какой-нибудь трек? Алена Грышанова служыць у маладзёжным тэатры эстрады ўжо 18 гадоў, але кожны сезон для яе асаблівы. У гэты музычны вечар вакалістка праспявала прэм'ерную песню «Па струнах душы». Состоялась премьера песни новой «По струнам души». Правда, она уже звучала весной в театре, когда произошел мой большой юбилейный концерт, посвященный 25-летию творческой деятельности, и по случаю моего дня рождения. Был огромный большой концерт, много людей, много друзей, коллег. Вот. И сегодня эта песня тоже прозвучала. Вообще хочу сказать, что этот сезон он был настолько насыщен в нашей театральной программе. Наш молодежный театр эстрады вышел на какой-то уровень, который невозможно остановить. Действительно, очень много программ, очень много концертов, мюзиклов, спектаклей. Зритель идет, и мы любим нашего зрителя, что только радует. За 27-й сезон у маладзёжным тэатры эстрады прайшло шмат канцэртаў, мюзіклаў і нават драматычных пастановак. Не менш чакае гледачоў і ў наступным сезоне. Марыя Брэхун, Сергей Юбко і Ілья Ліннік спецыяльна для культурнага тыдня. Жамчужыны музычнай спадчыны Рэспублікі Коми, народныя мелодыі і аўтарскія сачыненні мясцовых кампазітараў гучалі на гэтым культурным тыдню ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Вялікі канцэрт, прысвечаны 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, прадставіў гледачам дзяржаўны ансамбль песні і танцы Рэспублікі Коми імя Віктара Марозава. Пазнаёміўся з разнастайнасцю музычнай і танцавальнай культуры паўночнага рэгіёну Расіі і наш корэспандэнт Алесь Мойскі. Песню «Поклонимся великим тым годам» у розныя гады выконывала Людмила Зыкіна, Иосиф Кобзон. Яна была написана Александрой Пахмутовой да 40-годдзя Великой Перамогі. А прысвечаная на падзеям Сталинградской битвы 1942, якая стала пераломнай у змаганні з карычневай чумой. Менавіта гэтая песня дала назву канцэрта ў Белдзяржфілармоніі. Акрамя гэтай кампазіцыі Пахмутовай прагучалі і іншыя яе хіты ў выкананні дзяржаўнага ансамбля песні і танцы Рэспублікі Коми імя Віктара Марозава «Ас-Якэ», такія як вясной 45-го года, а вядомая Беларусія з рэпертуара песняроў распачала ў свой час культурнае сяброўства дзвюх рэспублік. В прошлом году у нас в Республике Коми при поддержке гранта главы Республики Коми состоялся проект, в котором мы реализовали совместную творческую деятельность экс-солиста песняров Валерия Скорожонка и нашего оркестра государственного ансамбля. То есть это был солистом был Валерий Скорожонок, а аккомпанировал ему наш оркестр государственного ансамбля. Это была программа полуторачасовая, и эти концерты состоялись не только в городе Сыктывкаре, но еще в 3 городах Республики Коми. Назва ансамбля «Ас-Якэ» перакладаецца як «Ранішні золак». Ён быў створаны 85 гадоў таму і быў першым прафесійным мастацкім калектывам Рэспублікі Коми, які сёлета гэтымі гастролямі адзначае юбилей. В прошлом году, в декабре, они выезжали с делегацией в Гродно, заключили соглашение о взаимодействии, о сотрудничестве, и поэтому первое наше выступление было в Беларуси вчера в Гродно, ну и сегодня мы завершаем в Минске. Для минских зрителей хочу отметить, что очень теплый зритель, очень радушные, гостеприимные, поэтому мы искренне рады быть у вас здесь в гостях. Распачала канцэрт патрыятычная сюіта «Памяць праз пакаленні». Яна складалася з 4 частак: кветкі палявыя, вайна, танец судоў, жураўлі. Во-первых, это наша история. Нет, наверное, ни одного человека, у которого не воевал дед, прадед, прапрадед, потому что у нас есть совсем молодые ребята и девочки. У меня у самой прадед похоронен под Гомелем в братской могиле, дослужился до сержанта, в 43-м году его не стало. Хотелось бы, конечно, съездить, но, к сожалению, не в этот раз. Ансамбль песні і танца носіць імя Віктара Марозава, які 16 гадоў кіраваў калектывам і спалучыў народныя традыцыі з сучаснай формай падачы. Сёння мастацкім кіраўніком з'яўляецца заслужаны артыст Расійскай Федэрацыі Александр Цітаев.
Нестеренко. Виктор Петрович Морозов был великим новатором нашего легендарного коллектива. Многое сделал для профессионального роста, развития. Самые такие его новаторские решения он сделал из статичного хора движущийся хор, поменял концепцию оркестра, оркестровой группы, поднял на более высокий уровень хореографию. Он создал как минимум 10 концертных программ, которые до сих пор с достоинством хранит коллектив. Многие его программы внесены уже в Золотой фонд. Тундра Лен Ловши. Это в переводе на русский язык из коми языка «Дыхание тундры». И здесь, в этом номере, мы как раз показываем наш север, так скажем, тундру нашей необъятной республики. Калі першая частка была прысвечана 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нацысцкай акупацыі і не магло абысціся без знакамітых песень «Катюша», «Смуглянка», «Дзень перамогі», то ў другім аддзяленні ў творчых нумарах калектыву можна было назіраць проста жывапісныя карціны пра унікальнасць прыроды гэтага паўночнага рэгіёна Расіі, пра яго легенды і звычаі. У вакальна-харэаграфічных пастаноўках можна было даведацца пра жыццё пагоншчыкаў аленеводаў і пра музычныя традыцыі старавераў, напрыклад, пачуць нацыянальныя ударныя инструменты. Его играют шаманы, то есть бьют. Ну, тут, чтобы громко не было, я пару раз могу ударить. Это национальный инструмент народов Ханты, Манси. Они находятся на севере, на севере республики нашей Коми. Я сам уроженец города Воркута. Вот, и этот народ как бы поближе мне. Бубен используется разных размеров. То есть он может быть овальный, как у нас конкретно, но это больше сделано для сценических, для танцевальных, чтобы нам было удобно. А так они круглые, потому что они обозначают, знак солнца вообще обозначают. По бокам его можно украшать как угодно. У нас конкретно используется кожа и оленья шерсть, вставки. Сам материал, которым обтягивается наш бубен, он у нас сделан из кожи, а натуральный он делается из желудка оленя. Гэта цудоўны ўзор, як сучаснікі чытаюць нацыянальны фальклор. Па сутнасці, гэта сінтэз жанраў, незвычайная харавая пластыка і неардынарныя сцэнічныя вырашэнні. За імі паназіралі Алесь Мойскі і Дмітрий Міскевіч спецыяльна для культурнага тыдня. Цікава, што Саюз пісьменнікаў Рэспублікі Коми аднагодка Саюза пісьменнікаў Беларусі. Сёлета творчыя літаратурныя аб'яднанні адзначаюць сваё 90-годдзе. Сёння ў складзе айчыннай пісьменніцкай арганізацыі больш за 700 празаікаў, паэтаў, драматургаў, крытыкаў і іншых літаратурных дзеячаў. Гэта не толькі айчынныя аўтары, але і прадстаўнікі іншых дзяржаў. Майстры слова цесна супрацоўнічаюць з калегамі з іншых краін, абменьваюцца вопытам і наладжваюць новыя сувязі. Пра выданні, што сталі вынікам сяброўства Саюза пісьменнікаў Беларусі і саюзамі краін сябровак, падтрымку маладых талентаў, праекты, накіраваныя на юную аўдыторыю, а таксама мерапрыемствы, што рэалізуе аб'яднанне ў юбілейны год, даведалася наша калега Тацяна Жданова. Алесь Миколаевич, вітаем вас. Пра творчасць сваіх калег вы кажаце прыгожае пісьменства. Што для вас сканцэнтравалася ў гэтых словах? Памкненне да лепшых твораў, да і больш важных знакавых для грамадства раманаў, аповесцяў, п'ес. Заўсёды хочацца, каб нейкія думкі, нейкія пасылы, нейкія самыя галоўныя філасофскія ісціны, якія набываюць мастацкі характар, якія выкладаюцца праз вобразы, тыя ці іншыя кампазіцыі, сюжэты, у відах і самых розных жанрах літаратуры. Хацелася, каб яны былі ўсё ж такі прыгожымі. Творчасць справа індывідуальная, але калі ж пісьменніку не абысціся без падтрымкі Саюза? Саюз пісьменнікаў – гэта тая арганізацыя, якая спрабуе наладзіць агульны атмасферны працэс. Это датычыцца і стасункаў літаратараў з кніжнымі выдавецтвамі, з літаратурна-мастацкай перыёдыкай. І ввогуле Саюз пісьменнікаў – гэта пляцоўка, дзе ёсць магчымасць пра нешта пагаварыць і зверыць сістэму каардынат. І можна нават больш высока сказаць, што Саюз пісьменнікаў – гэта магчымасць асобных адзінак літаратараў, індывідуумаў, безумоўна, вельмі важных, вельмі багатых на думкі, на філасофію, іх магчымасць кантактаваць з інстытутамі ўлады. Народны пісьменнік Беларусі Мікалай Чархінец калісьці прызнаўся:
Стаўшы сябрам саюза, я зразумеў, што ёсць моц пісьменніка. Як аб'яднанне дапамагае літаратарам адчуць уласную значнасць? Я думаю, што многія маглі паўтарыць мае словы, што стаўшы сябрам саюза пісьменнікаў, яны пачулі у сабе большую адказнасць, таму што трэба быць болей публічным, болей адкрытым і болей зразумелым для ўсяго грамадства. Маладзечанскі фестываль песні і паэзіі, дзень беларускага пісьменства, а дзякуючы якім ініцыятывам беларусы далучаюцца да прыгожага пісьменства? Безумоўна, гэта два вялікіх святы, і мы ўдзячны іх галоўным арганізатарам Міністэрству культуры Рэспублікі Беларусь, калі гаварыць пра фестывалю «Маладзечна», і Міністэрству інфармацыі нашай краіны, калі гаварыць пра дзень беларускага пісьменства, таму што ў нас ёсць магчымасць судакранацца з іншымі відамі мастацтва, з іншымі відамі культуры, і, безумоўна, ёсць шырокая магчымасць адкрыта, шматбакова, шматгранна прэзентаваць сваю творчасць. У нашай краіне яшчэ праводзіцца цэлы шэраг самых розных фестываляў. Гэта фестывалі, якія звязаны з праблемамі чытання, з праблемамі развіцця дзіцячай літаратуры і ўвогуле мастацкай літаратурнай творчасці. Такіх прыкладаў вельмі шмат. Найперш я хацеў бы назваць фестываль, які праводзіцца ў дзень горада Мінска, ў дзень беларускай сталіцы, у гасцях у Францыска Скарыны. Ён збірае літаратараў, пісьменнікаў і чытачоў каля Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі і каля пісьменніцкага парка. Туды прыходзяць літаратары, туды прыходзяць чытачы, там адбываюцца прэзентацыі новых кніг. Ужо вось 3 гады папулярнасць набыў фестываль дзіцячага чытання, дзіцячай кнігі «Міхасёвы прыгоды», які сістэмна адбываецца ў чэрвені ў дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі Якуба Коласа. Такія ініцыятывы прыцягваюць больш шырокую грамадскасць. Туды прыходзяць тыя, каго прываблівае сама магчымасць жывой сустрэчы з мастацкім словам, з пісьменнікам, з новай кнігай. Гісторыя саюза пачалася ў 1934 годзе. Якія абставіны выклікалі да жыцця новую арганізацыю? Грамадскае літаратурнае жыццё пачало сістэматызавацца, уваходзіць у фармат розных арганізацый, аб'яднання ўжо ў 20-е гады. І на пачатку 30-х гадоў органы дзяржаўнага кіравання, тады імі з'яўляліся ў першую чаргу партыйныя органы, яны вырашылі нейкім чынам сістэматызаваць, выстроіць больш такую строгую сістэму кіраўніцтва літаратурнымі творчымі сіламі. І было 2 пастановы ў 1932 годзе, адна пастанова маскоўская, другая беларускіх партыйных органаў. І пасля гэтых пастаноў у 1934 годзе з 8 па 14 чэрвеня прайшоў першы з'езд Саюза савецкіх пісьменнікаў БССР. Нас прэзідэнт нашай краіны павіншаваў з гэтай датай з 90-годдзям стварэння пісьменніцкай арганізацыі ў Беларусі. А ці толькі беларусы становяцца сябрамі нашага саюза пісьменнікаў? Не толькі беларусы, у нас ёсць такая міжнародная супольнасць у нашым творчым саюзе. Дарэчы, у гэтай супольнасці 2 народных пісьменнікі іншых краін. Народны пісьменнік Казахстана Любоў Шашкова, дарэчы, наша зямлячка з Гомельшчыны, і народны пісьменнік Таджыкістана Ато Хамдан. У саюзе пісьменнікаў Беларусі альбо прадстаўнікі нашых дыяспор у розных краінах, альбо тыя, хто з'яўляецца фактычна дыпламатамі нашай беларускай культуры, нашай беларускай літаратуры ў свеце. Яркі прыклад – гэта Святлана Вікторовна Ананьева з Казахстана, літаратуразнаўца, публіцыст, вучоны, якая вельмі шмат зрабіла для таго, каб у Казахстане з'яўляліся ўсё новыя і новыя публікацыі сучасных пісьменнікаў Беларусі. А якія праекты ў сферы міжнародных зносін саюза за апошнія гады трэба адзначыць? Вельмі важны акцэнт на інтэграцыйныя стасункі з літаратурнымі супольнасцямі рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі. Недавно мы подписали пагадненне з Саюзам пісьменнікам Рэспублікі Башкартастан. Зараз прапрацоўваецца пагадненне з Саюзам пісьменнікаў Чачэнскай Рэспублікі. Дарэчы, у Грозным, у Чачэнскай Рэспубліцы ёсць таксама выдатны паўнамоцны прадстаўнік беларускай літаратуры, вядомы перакладчык, народны пісьменнік Чачэнскай Рэспублікі Адам Ахматукаеў. Недавно, дарэчы, у нас цікавая падзея адбылася, выйшла вялікая кніга добра вядомага беларуская празаіка і паэта
Олеся Миколаевича Бадака ў Пекіне, ў Кітаі, у перакладзе на кітайскую мову. А як Саюз далучае да літаратурнага слова дзіцячую аўдыторыю? З дзіцячай літаратурай мы у розных фарматах судакранаемся літаральна кожны дзень. Дзесяткі сустрэч у дзіцячых садках, сустракаемся з дзецьмі на розных пляцоўках бібліятэк краіны, агульнаадукацыйных устаноў. І вельмі шмат сёння сіл і намаганняў прыкладаем для таго, каб пра дзіцячую літаратуру гаварыла крытыка, асабліва пра літаратуру для падлеткаў. Каб і ў нас у Беларусі з'явіліся сёння сучасныя Янкі Маўры, Іваны Сярковы, Уладзіміры Дубоўкі і Васілі Віткі. Сёлета наша краіна адзначае 80-годдзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Як Саюз шануе памяць пісьменнікаў-франтавікоў? Мы вельмі уважліва ставімся да тых постацяў, да тых імёнаў, да тых асоб, якія загінулі ў Вялікую Айчынную вайну, былі партызанамі, франтавікамі. Гэтыя імёны Міколы Сурначова, Алеся Мілюця, Алеся Жаўрука, Рыгора Мурашкі і іншых пісьменнікаў, безумоўна, у нашай памяці. Пра іх часта пішуць у друку, адзначаюцца іх юбілеі, мы згадваем іх і сёння. Перавыдаюцца іх творы. У год 90-годдзя Саюза пісьменнікаў, у год 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў выйшла цэлая бібліятэка кніг, напісаных нашымі калегамі, аўтарамі, членамі СПБ. Это і кніга пра буйніцкае поле, аўтарам якой з'яўляецца Мікалай Барысенка, і кніга Анатолія Бензірука, прысвечаная адной з вёсак Жабінкаўскага раёна, якую спалілі нямецка-фашысцкія захопнікі, і калектыўны зборнік сяброў Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, прысвечаны хатыні, увасабленню тэмы хатыні ў мастацкай літаратуры. А якія мерапрыемствы ды выданні прысвечаны гэтай даце? Мы ў кастрычніку будзем праводзіць так званы юбілейны пленум Саюза пісьменнікаў Беларусі, дзе, безумоўна, будзе вельмі істотным даклад да 90-годдзя беларускай літаратурнай гісторыі ў звязку з Саюзам пісьменнікаў. Мы пагаворым пра мінулае дзесяцігоддзе, пра судакрананне сённяшнім часам. І ў нас уже такія імпрэзы праходзяць у рэгіянальных арганізацыях. Яны ўжо прайшлі і ў Брэсце, і ў Гомелі. Я спадзяюся, што і ў другіх рэгіёнах краіны, дзе працуюць абласныя аддзяленні Саюза пісьменнікаў, таксама яны пройдуць. Акрамя гэтага, ў цэлым шэрагу бібліятэк нашай краіны, у раённых і абласных, адкрыты выстаўкі, прысвечаныя 90-годдзю Саюза пісьменнікаў Беларусі. У Беларусі ідзе падрыхтоўка да маштабнага свята ўрачыстасці ў гонар Дня незалежнасці і 80-годдзя вызвалення Беларусі. З нагоды свята па ўсёй краіне пройдуць культурна-масавыя мерапрыемствы і акцыі, а ў Мінску адбудзецца ваенны парад. У ім прымуць удзел 26 пешых разлікаў, а таксама каля 250 адзінак тэхнікі. Разам з беларускімі вайскоўцамі ў калоне пройдуць пешыя парадныя разлікі з Расіі, Азербайджана, Казахстана, Кыргызстана, Узбекістана, Таджикістана і Кітая. Рыхтуюцца да свята і культурныя праграмы. Так, у Вялікім тэатры Беларусі да Дня незалежнасці пройдзе гала-канцэрт майстроў мастацтва «Культурны код. Традыцыі, якасць, сучаснасць». Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі ўрачыстага мерапрыемства, тэлеверсію якога 3 ліпеня ў 22:00 пакажа тэлеканал «Беларусь-1». Убачыць канцэрт можна будзе таксама 8 ліпеня на тэлеканале «Беларусь-3». Лета, час канікул. У культурных установах краіны для юных гледачоў падрыхтавалі шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Так, у кінатэатрах краіны на гэтым тыдні адбылася рэспубліканская прэм'ера паўнаметражнага анімацыйнага фільма «Мемарыяльныя комплексы Беларусі» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Новая работа айчынных аніматараў прысвечана 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У Вялікім тэатры Беларусі зладзілі перадпаказ балета «Папялушка» і сустрэчу з творчай групай, што працуе над прэм'ерай. Адна з самых вядомых і любімых казак Шарля Перо пра працавітую дзяўчыну, якая насуперак усяму змагла знайсці сваё сапраўднае каханне, а жыве на сцэне установы 6 ліпеня. Любая новая работа, в принципе, для любой труппы, для любых постановщиков это подарок. Любая новая работа – это шаг вперед, это возможность получить новый опыт, какие-то эмоции, попробовать себя в новом жанре, в новых ипостасях каких-то и попытаться заглянуть, так сказать, в будущее, посмотреть, каким может быть, например, развитие нашего, например, балетного искусства.
Лепшыя творчыя сілы аб'яднала ў сталічным палацы мастацтва выстава «Колеры вялікай перамогі». Там разгарнуўся маштабны праект, прысвечаны 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У 300 палотнах, плакатах, манументальных і дэкаратыўна-прыкладных творах амаль 120 мастакоў, архітэктараў і дызайнераў, ад народных да сёлетніх выпускнікоў творчых ВНУ адлюстравалі боль успамінаў. Першая экспазіцыя ў рамках творчай ініцыятывы Беларускага саюза мастакоў была прадстаўлена яшчэ 2 месяцы таму. Тады выстава займала адну галерэю першага паверха палаца. Гэтым жа разам праект разгарнуўся на ўсе выставачныя залы. Пра талент нацыянальных майстроў тут тэма вялікай айчыннай вайны раскрыта з самых розных бакоў. Так наведвальнікаў сустракае частка, прысвечаная ролі жанчыны падчас падзей 40-х гадоў мінулага стагоддзя. Паліна моя баявая сяброўка, і гэта не першы дом у гэтым прасторы. Хоць у нас і розныя напрамкі, но уже аднойчы мы создалі адзін дом на фестывале «Арт-Мінск» у палацы мастацтв. У гэты раз, нягледзячы на тое, што у нас розныя зусім напрамкі ў мастацтве, мы зрабілі інсталяцыю, якую прысвяцілі ўсім жанчынам, якія захоўвалі жыццё падчас вайны і якія былі вымушаны пасля займацца адраджэннем жыцця на папялішчы. Інсталяцыя называецца «Жыву я, каб шчасце вярнулася на папялішчы» і ўвасабляе сцэну разбуранага дома. Цікава, што самі аўтары планавалі спачатку стварыць цэлы будынак, аднак нават частка ад хаты збіралася адразу ў галерэі. Жаночы вобраз увасоблены і ў рабоце Тамары Васюк пад назвай «Ахоўніцы зямлі беларускай». Да рэлігійнай тэмы звярнулася і Надзея Ливенцева. Когда стоит человек на краю, перед лицом смерти, наверное, он, конечно, думает о родных, близких, о своей стране, которую он защищает, но он и молится в душе, потому что это он на краю, и уже только, может быть, молитва где-то как-то помогает ему выстоять и выдержать. Сімвалічную кампазіцыю прадставіў і Всеволод Швайба. У сваім дыпціху «Вароты хатыні» мастак зашыфраваў у вобразе брамы рукі, якія звязаны забітымі бярвёнамі, а ў прамежках паміж дошкамі створак можна ўбачыць абрысы асоб людзей. Значная частка работ нацыянальных майстроў, што трапілі ў выставачны праект, таксама звярнуліся да пэўных падзей вялікай айчыннай вайны. Цвет выцветшей гимнастерки как бы представляется таким ангельским цветом, цветом освобождения, победы, и металлические цвета. А здесь это металл, натуральный металл, цвет нержавеющего металла или ржавой брони, как бы это у нас ассоциируется с захватчиками, с войной. Тэму праекта шэраг аўтараў звязаў і з іншымі відамі мастацтва. Так, у дыптыху «Ластаўка» выкарыстаны урывак з верша Пімена Панчанкі «Будуць вечна сады расцвітаць». Радкі з твора перанесены на палатно пры дапамозе шрыфту Брайля. З літаратурай звязана і серыя ілюстрацый Олега Карповіча да кнігі на ваенную тэму. Вылучаюцца з большасці сюжэтаў і светлыя спакойныя пейзажы Семёна Дамарада. Простая дорога, она, как правило, символичная дорога, идет человек по дороге всю жизнь идет к своей цели. И человек идет просто по дороге для того, чтобы что-то увидеть, узнать новое. Человек возвращается по дороге к каким-то воспоминаниям и к каким-то сюжетам. Увазе наведвальнікаў і работы мастакоў секцыі «Традыцыя». У сваёй экспазіцыі яны не толькі дэманструюць класічны падыход да стварэння жывапісных работ, але і адлюстравалі больш спакойныя сцэны. Сярод іх, напрыклад, сюжэты прысвечаны дзеячам культуры, што прайшлі вайну. Уладзімір Уродніч жа адлюстраваў момант кароткага шчасця ў час сціхнуўшых баёў і абстрэлаў на карціне «Белый танец у старым садзе». В этом контексте диапазон это музыкальный. И он вельми широкий, и чем больше мы до его будем, як бы долучаться, тем это будет просто справедливо по нашему сумлению. Вот чему нам необходимо протягивать эту справу, незалежно от того, те официальные улады поставили перед нами задачу, те не поставили. Асобная частка выставы «Азарычы. Чорныя зоры» перамеркаваны да 80-годдзя вызвалення вязняў нацысцкага лагера смерці. Ён праіснаваў усяго 10 дзён, але за гэты тэрмін тут загінула больш за 20 000 чалавек.
Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і прэм'ерамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Мы развітваемся з вами до верасня, а за самымі актуальнымі навінамі сачыце ў праекце «Навіны культуры» штодня на Беларусь 3. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.